1949-1982, калі пра гады жыцця. Рівеншчына, калі пра месца, Ровеншчына, калі пра месца нараджэння, там і вучыўся. Марныя спробы паступіць у Кіеўскі універсітэт Тараса Шевченка. Марныя, таму што перад паступленнем быў выступ на мітынгу, выступ пад помнікам Тараса Шевченка, дзе паэт прачытаў і сказаў шмат лішняга на думку тагачасных КГБшнікаў, якія звярнулі на яго ўвагу і больш не адпускалі яго з гэтай увагаю. Ніякага універсітэту ён не скончыў. Ён пэўны час працаваў на Ровенскім радыё, потым настала перабраўся ў Львоў і пачаў рабіцца львавянінам, зрабіўся культавай постаццю андэграунда львоўскага 70-х. Рана ажаніўся з Галінай Чубай і меў ужо сталы прытулак, сталае месца жытла ў Львове. Адразу зрабіўся культавай постаццю і настаўнікам не толькі для равеснікаў ці маладзейшых, але для людзей там на 10, на 20 гадоў старэйшых. Чубая, відаць, шмат хто параўноўваў з Артюрам Рымбо, маючы на ўвазе і трагічна кароткае жыццё, але аб'ядноўвае з Рымбой тым, што з гэтых 33 год апошнія гады прайшлі ў маўчанне. А тое, што ён пісаў, было фенаменальна сталым, як што браць да ўвагі, што ўсе гэтыя тэксты пісаліся ў 18, у 19, 20, 21 год, а потым гады цёмных векоў, як сам паэт гэта называў, а потым была паэма пасля 5-гадовага перапынку, паэма постскриптум, нейкі геніальны да пяцікніжжа, паэма, якая называецца «Гаварыць, маўчаць і гаварыць зноў і зноў», некалькі гадоў маўчання ўжо да смерці. Хтосьці звяртаў увагу, што Чубай быў залежны ад слухання таго, што гаворыць. Што ён гаворыць, ён патрабаваў гэтай аўдыторыі, гэтага абмену энергетыкай, гэтай зваротнай сувязі. Сістэма, якая розных паэтаў ламала па-рознаму, Стуса павольна, пакутліва у савецкіх лагерах, у выпадку з Чубаем хапіла некалькі дзён увязнення, некалькіх дзён размовы з спецслужбамі, а потым паэта дэманстратыўна адпускаюць, але наўздагон яму адпускаюць чутку. Грыцько Чубай уляпаўся у супрацоўніцтва. Чалавек залежны ад аўдыторыі апынуўся ў нейкай такой змове маўчання. З ім баяліся кантактаваць, ён апынуўся ў ізаляцыі. На гэтым фоне абвастраецца псіхічная хвароба, з якой паэт змагаецца. І паэма «Гаварыць, маўчаць і гаварыць зноў» — гэта справаздача не толькі пра маўчанне, але і супрацьстаянне вось гэтаму.